Добрый дзень усім добрым людзям. На двары прыгожае надвор'е, цёпла, быццам бы вясна. А я иду на відэапаляванне. О, паглядзіце! Ух ты! Чорненькія жопкі і беленькія, а як іх шмат. Яны хаваюцца ўсе сваю норачку. Да, вось туды гэты вось застаўся. І ён бяжыць, ведае, што не... Давай. О, найшоў. Вось гэта норка, якую мама ім пакінула, а раней, пакуль яна іх гадавала, усё было засыпана, ніхто не ведаў, дзе ўваход. Гэта вось наша мамачка. Яна тут грызе яблынькі, і мы дадзім ёй смакату, шуршашчыка, торбачкі. Вось. Яна гэта ўсё перапрацуе і пакорміць сваіх дзетак. Усім усяго найлепшага, добрага апетыту.